Привітання, мої дороженькі! А сьогодні я почитаю вам книжку «Калядная каша» Свена Нурквіста. Наближаліся каляды. Увесь подворок был затярушены чистым белым снегом. Вечарела. З вокна у кухні ды гасцёўні лілося тёплое святло. Там у хаті накрывалі святочны калядны стол. Хутка ўсе збяруцца разам. Тата гном і яго сярэдняя дачка Полька залезлі на сена ў пуні. Праз дзірачкі ў дошках яны глядзелі на двор. А вось Оскар нясе кошык поўны дроў. Бач ты, як асцярожна трымае. Вядома, не хоча забрудзіць сваю святочную вопратку. Ну, вядома ж, не кожны дзень пабачыш яго ў такім строі, прамовіў тата гном. Глянь, вон жа і гаспадар, вязе са станцыі поўны воз сваякоў з горада, сказала Полька. Хутка дзеці пабягуць у стайню, каб пачаставаць коней каляднымі прысмакамі. Гарадскім дзецям гэта вельмі падабаецца. Так, а потым... Потым, я спадзяюся, яны і гномаў захочуць пачаставаць каляднай кашай, сказаў тата гном, ды усміхнуўся ў бараду. Тата, ты ўвесь час думаеш толькі пра гэтую кашу, сказала Полька. Ну што ў ёй такога асаблівага? Згатую ўжо табе, мама, кашу яшчэ і смачнейшую. Ну, можа быць, кіўнуў тата гном. Але справа не ў кашы. Разумееш, калі людзі частуюць гнома, яны паказваюць яму сваю павагу ды пашану. Гэта значыць, яны ўдзячныя яму за тое, што ён робіць. Яны баяцца яго раззлаваць. Раззлаваны гном можа наслаць на людзей гора і няшчасце. А я магу ох, як раззлавацца, калі людзі не шануюць мяне як след. Разумееш, мая маленькая дзяўчынка, калі цэлы год плануеш ды плануеш, хіхікнула Полька. Ты сказаў плануеш, а трэба працуеш. Тата гном спрабаваў выглядаць сур'ёзным, але ў яго не вельмі атрымлівалася. Як табе толькі не сорамна смяяцца са свайго старэнькага таты, уздыхаў ён. Ну, хопіць уже. Сёння ў нас няма часу на розныя глупствы. Тата гном схапіў дачку за рукі ды закружыўся ў ёй у танцы. Сёння ж калядны вечар, час вяртацца, сядаць за святочную вячэру. Так узрадавалася Полька, а потым... Потым мы пойдзем глядзець на каляднага гнома. Так-так, паглядзім ужо на твайго каляднага гнома, перадражніў яе тата гном. А потым... Потым мы пойдзем па нашую калядную кашу. Гномы жылі ў пуні. За дзвярыма, які акрамя іх ніхто не заўважаў. Калі глядзець звонку, дык і не здагадаешся адразу, як гэта можна жыць проста ў сцяне. Але калі прайсці праз гэтыя дзверы, убачыш вялікі пакой, дзе хапае месца ўсёй сям'і гномаў. Мама гноміха якраз накрывала святочны стол, а Пулька мяшаў нешта ў вялікім казане над агнём. Ён быў ўжо дарослы, яму акурат споўнілася 11 гадоў. Гэта было вельмі адказнае заданне, бо калядная вячэра мусіла быць найсмачнейшай і найпрыгажэйшай вячэрай за ўвесь год. Гномы не ядуць мяса, таму на святочным стале ў іх няма каляднай шынкі. Затое яны вараць суп. Суп з розных зёлак, ягад і грыбоў, якія назбіралі за год, пачынаючы з першых пупышак вясновых кветак і да апошніх змёрзлых апенек. Хлеб яны пякуць з 4 гатункаў зерня. І піва ў гномаў незвычайнае. Чым маладзейшы той, хто яе п'е, яно здаецца сладзейшым і смачнейшым, а чым старэйшы, яно робіцца гарчэйшым і мацнейшым. Таму нават маленькая Пілька, якой неўзабаве споўніцца 4 годзікі, п'е столькі ж піва, колькі яе старэнькі дзядуля, якому ўжо 473 гады. Тата гном і Полька распавялі ўсім, чым займаюцца людзі, але мама гноміха слухала толькі адным вухам. Яна ўвесь час думала пра справу, якую мусіла зрабіць сёння ўвечары. Гэта была вельмі важная справа. Рэч у тым, што ўсе гномихі ведаюць пра ўсё, што адбываецца навокал, нават калі яны не бачаць гэта на ўласныя вочы.
Яны ведаюць нават тое, што здарыцца неўзабаве. Таму часта можна пачуць, як яны кажуць: «О, у гасцёмні вугельчык выскачыў з печы, бяжы хутчэй патушы». Ці: «Ой, зараз маленькая ганачка зваліцца з ложка, бяжы хутчэй падстаў крэселка». Цяпер мама гноміха думала пра тое, што сёння ўвечары гаспадар забудзе пачаставаць гномаў каляднай кашай. Апошнім часам людзі чамусьці пачалі забывацца пра гэта. У іх з'явіўся гэты іх калядны гном, і калядная каша адразу перастала быць важнай. Нават дзеці думалі, што няма сэнсу яе выстаўляць, бо калядны гном прыходзіць і так. Яны не разумелі, што гномы бываюць розныя. Аднаго разу даўно людзі не выставілі гномам кашу, і тады тата гном так раззлаваўся, што цэлы год на хутары здараліся розныя непрыемнасці. Цяжка нават уявіць сабе, як ён тады раз'юшыўся, хаця звычайна ён быў добры. І вось сёлета людзі зноў забудуцца пра кашу, і мама гноміха дакладна гэта ведала. Яна мусіла штосьці зрабіць, бо ёй зусім не хацелася ўвесь наступны год бачыць няшчасных людзей. «Эй, калі ты ўжо пойдзеш па нашу кашу, га?» – запытаўся дзядуля гном у таты гнома. «Яшчэ ранавата», – адказаў тата гном. «Спачатку давайце пакаштуем наш калядны суп, а потым ужо». «Дапамагчы табе прынесці кашу? Ну, што ты там кажаш, га?» – засмяяўся дзядуля. Тата гном задумаўся. Дзядуля толькі і думаў, што пра кашу. Чаму б і праўда не схадзіць па яе? «Ну, добра, пайду гляну», – сказаў ён. Мама гноміха адвяла пульку ды польку ў бок, каб дзядуля гном нічога не пачуў. «А цяпер мне спатрэбіцца ваша дапамога, толькі не слова тату. Людзі забудуцца пачаставаць нас кашай, дык вось. Нам трэба неяк самім прынесці яе сюды, але так, каб тата нічога не заўважыў. Мы мусім нагадаць людзям, што мы ёсць, але глядзіце, каб вас ніхто не заўважыў. Вы ж ведаеце, што гном, які пакажацца людзям на вочы, можа страціць усю сваю моц. А цяпер слухайце ўважліва, вось што мы зробім». І мама гноміха хутенька ўсё растлумачыла пульку ды польцы, і тыя сур'ёзна заківалі галовамі. «Э, чаго вы там стаіце, ды ўсё нешта шэпчыце?» – запытаўся дзядуля гном. Аднак яны не паспелі нічога адказаць, бо якраз у гэты момант вярнуўся тата гном. «Не, няма там пакуль ніякай кашы», – сказаў ён. «Але хутка будзе, не хвалюйся, дзядуля». «Вядома будзе, не пераймайся так, калі ласка», – супакоіла дзядулю гнома мама гноміха. «А цяпер нас чакае калядная вячэра, калі ласка». І ўсе селі за стол. І кожны атрымаў талерку з калядным супам, хлебам і півам. Яны елі доўга і смачна, а пакуль елі, распавядалі па чарзе розныя цікавосткі, якія здараліся з імі на працягу года. Усе гномы вельмі добра ўмеюць расказваць казкі ды гісторыі, таму яны весела прагаманілі ўвесь вечар. Асабліва добра распавядаў дзядуля гном, як звычайна ён згадаў гісторыю, якая здарылася з ім 150 гадоў таму. Раптам мама гноміха кажа: «А вы таксама думаеце пра тое, пра што і я?» «Ага, што?» «А, калядны гном! Так, хадзім хутчэй!» У адзін голас закрычалі дзеці гномікі ды пабегалі да дзвярэй. «Пачакайце, мы таксама хочам!» – папрасіў тата гном. «Што? Пра што? Што вы там хочаце? Што вы кажаце? Куды вы сярод ночы? Мы ж так утульна сядзім, вячэраем!» – прабучаў дзядуля. «Дзеці хочуць паглядзець на каляднага гнома», – патлумачыла мама гноміха, ды ўзяла дзядулю пад руку. «Хіба ты не памятаеш? Ён прыходзіць да людзей ўжо некалькі год. Ну, гэта Сігурд з вёскі Рультабю, апранае чырвоную кашулю, шапляе доўгую белую бараду, а іншыя людзі клічуць яго калядным гномам. І ён прыносіць сабой поўны мех падарункаў, якія потым раздае дзецям. Ну што, узгадаў?» «Што? А, гэтая дурасць!» – прамармытаў дзядуля гном, але ўсё адно пайшоў з усімі. Гномы цудоўна ведалі, як трапіць у дом, ды залезці на вялікую шафу у зале, ды так, каб іх ніхто не заўважыў. Тут было шмат патаемных дзверак ды лазаў, якімі бегалі толькі гномы ды мышы. І вось неўзабаве ўся сям'я гномаў уладкавалася на самым версе шафы, ды стала уважліва назіраць за людзьмі, якія сядзелі вакол каляднага стала.
Дорослые как раз пили каву да размовляли. Дети позбегали до окна да глядели на двор. Самая молодшая девчинка, Ганночка, не могла стоять на месте, все бегала от окна до бабули да пыталась. А коли уже прийде гном? А на во что потребные гномы? А чому он не иде? Пилька думала докладно то же самое, уладковавшаяся на коленях у мамы гномихи. Раптом яна почула, як на ганку хтось затупал ногами, обтярушиваючи з ботов снег. А потом у двери загрукали. «Это гном! Заходь!» – закричали дети. «Зараз ён зойдзе!» – прошептали дети гномики. И вось у дверах з'явился человек с долгой белой бородой и великим мехом за спиной. И он был опрануты у червоную кашулю да червоный каупак, приблизно таки ж самый, як у саправдных гномов. Только ростом ён был нашмат вышейший. Тата гном ледь стрымливался, каб не засмеяться. «Что это за пудела?» – просычал дядуля гном. «И он что тут собирается удаваться за гнома? Ошалеть, чего только не навыдумляют!» «Тишей ты, дай послухать!» – прошептал тата гном, стрымливающий смех. «А ти есть тут послухмяные детки?» – грубым голосом запытался калядный гном. Тата гном захихикал, подскочиваючи на месце. «Что ж это за гном такой? Навод не ведаете, живут тут послухмяные детки. Чуешь, дядуля? И он пытается, ти есть тут послухмяные детки. Ага, ага!» Дядуля хитровато усмехнулся, бо он судовно ведал, як поводить себе саправдный гном. Мама гномиха, да малые гномики так само заусмехалися. И они ведали, что саправдные гномы не пытают такое глупство. Калядный гном тяжко сел да стомленно кивнул. «Добрый вечер у хату!» А потом развязал свой мех. «О, зараз ён вытягне скруток. Гэта рукавички для Ганночки от бабули. Прочитал бы лепш спачатку, что написано, каб ведать, кому что дарыць», – весело прошептал тата гном. «Калі ён, конечно, умеет читать. Зараз поглядим». Калядные подарунки один за одним знаходили своих господаров. Читалися калядные вершики, избирались у великую кипу обгортки от подарунков, на тварах з'являлися счастливые, те просто ветливые усмешки, а цікаўные да задоволенные позірки выдавали тих, кто подарунки подрыхтовал. Хтось радостно, хтось осторожно, те затекавлено, а хтось те крыху марудячи, люди распаковывали свои подарунки. Гномы с цікаўнасцю назирали за этой идеей, спробуючи отгадать, кто узрадуется своему подарунку. И они глядели уважливо, слухали и комментовали кожную дробязь. Неузабаве подарунки у мяху скончилися, и усе подяковали гному. Святочный вечер протягивался. Люди сидели за столом, пили каву, размовляли, лушчили орехи, разгадывали загадки, доводили карагоды вокруг ялинки. Больше за все на свете гномы любили назирать за людьми да слухать их размовы. Особливо такий день, коли все были у цудовным настрое, и всем было вельми добро. И вось по крысе у гостев не зрабилось утульно и тихо. Звычайно, у гэтый час господыня пыталася во всех ти не хоча хто покаштовать калядной каши. Ахвочие заўсёды знаходилися, и гэтым разом так само. На долгий стол поставили талерки, и Августа принесла с кухни вялизную миску каши. Акурат гэтага моменту и чакала мама гномиха. Теперь она уже докладно ведала, что ніякай калядной каши для гномов не будет. И она ведала, что хутка бабуля запытается у маленькой Ганночки, ці не хоча яна пачаставаць кашай гномов, а тая адкажа ёй, что гном же только что был, и ни про якую кашу не пытался. Тата гном ни у яким разе не мусил гэта пачуць, ни за якую кашу у свете, бо ён тады докладно раз'юшыцца. Трэба неяк оттягнуть яго увагу. «Таточка!» – хутенько заговорила мама гномиха. «Одна наша овечка захрасла у плоти. Бяжи, да помоги ей вызволиться». «Але, зараз же будут частовать кашей. Я хочу бачить, як яны накладуть мне каши. Я не бачил гэта уже некалькі годов. Заўсёды нешта вось такое здараецца. Паспяшайся, кажу хутчэй, авечцы балюча, і не забудь прыладзіць назад дошку ў плоце. Даўно ўжо было трэба. Ну бяжы, бяжы!» Тата гном уздыхнуў і пабег праз лаз у сцяне.
Дядуля-гном сядзеў з пількай на каленях, і яны утульна спалі. Усё атрымлівалася проста цудоўна. «А цяпер, дзеці, нам трэба паспяшацца», – сказала мама гноміха. «Дзейнічаем так, як дамовіліся. І памятайце, ні слова тату гному. Ён ні ў якім разе не мусіць ні пра што здагадацца». Мама гноміха і Пулька хутенька пабеглі ўніз і схаваліся пад доўгай лаўкай у гасцёўні. Полька забегла ў патаемны лаз, што вёў да цыферблата вялікага гадзінніка, які стаяў на падлозе. І вось, калі гаспадар наклаў сабе ў міску кашы, Полька пачала з усяе моцы круціць стрэлкі гадзінніка. Гадзіннік адразу ж прабіў 11. «Гэта што?» – здзівіўся гаспадар. «Вось жа было 10». Ён паглядзеў на вялікі гадзіннік, а потым на свой кішэнны гадзіннік. Усе мучкі назіралі за стрэлкамі, якія бязгучна, але неяк занадта хутка рабілі колы на цыферблаце. «Што ж такое?» – не мог уцяміць гаспадар. Ён падняўся і павольна падышоў да гадзінніка. У пакоі зрабілася ціха-ціха. Чуваць было толькі, як гудзе ды трашчыць гадзіннікавы механізм. Калі гадзіннік пачаў біць 12, мама гноміха і Пулька выбеглі з-пад лаўкі. Хутенька, як мышы, яны ўскараскаліся на крэсла гаспадара. Мама гноміха заскочыла на стол і асцярожна вызірнула з-за міскі з кашай. Усе глядзелі на вялікі гадзіннік. Мама гноміха ўзяла міску з кашай і перадала яе Пульку. Потым саскочыла ўніз, спачатку на крэсла, потым на падлогу, і ўзяла кашу з рук Пулькі, які хутенька пабег за ёй. Здаецца, іх ніхто не заўважыў. Гадзіннік прабіў 12 разоў. Заставалася толькі незаўважна выбегчы з хаты, бо тата гном ужо вяртаўся назад. «Дзіўна», – прамовіў гаспадар у разгубленасці. «Ён выглядаў так, нібыта сам не ведаў, смяяцца яму ці палохацца. Гэта вы жартуеце? Ці ў нас з'явіліся прывіды?» Але госці таксама выглядалі разгубленымі ды напалоханымі. Гаспадар адчыніў дзверы гадзінніка ды зазірнуў у сярэдзіну. Гномы ўжо амаль выбеглі з залі, калі мама гноміха заўважыла, што ў кашы няма масла. «А масла ў кашы? Для гномаў важнае гэтак жа, як і сама каша. Яны мусілі вярнуцца». «Мы не паспеем», – прашаптаў Пулька. «Паспеем, бяжэм хутчэй». І яны пабеглі назад да стала. Крэсла гаспадыні было вольнае. Яна стаяла побач і здзіўлена глядзела на гадзіннік. Мама гноміха залезла на крэсла, потым на стол, вось талерка з маслам. Хутенька, не азіраючыся, яна ўзяла кавалак масла і плюх шпурнула акурат у кашу. Раптам яна заўважыла, што маленькая Ганачка глядзіць проста на яе. Дзяўчынка сядзела зусім побач і ўсё бачыла. Нават самы маленькі ў свеце гномік не змог бы незаўважна сцягнуць кавалак масла, калі побач сядзіць цікаўная 4-гадовая дзяўчынка. Ганачка і мама гноміха на імгненне сустрэліся вачыма, але гноміха хутенька саскочыла на падлогу ды выбегла з пакоя. Ганачка спачатку не ўбачыла, што там такое варушылася на стале побач з маслам. Але прыгледзеўшыся, яна ўбачыла маму гноміху і пачала здзіўлена глядзець на яе ва ўсе вочы. А памятаўшыся, яна вымавіла: «Мам, тут была гноміха, яна ўзяла масла». І тут стрэлкі перасталі круціцца, гадзіннік біць, а ўсе людзі загаманілі ўсе разам. І потым яны расселіся на свае месцы і пачалі есці калядную кашу. «А што ты сказала, дачушка?» – перапытала мама. «О, не! А во гэта што?» – спытаўся гаспадар. «Хто сцягнуў маю кашу? Андрэс, гэта ты?» «Не, не я». «Гэта гномы», – сказала Ганачка. «Я бачыла гноміху, яна ўзяла масла і шпурнула яго ў кашу. І яшчэ там быў іншы гномік. Яны разам збеглі і з кашай вунь туды», – яна паказала на ганак. Гаспадар глядзеў, вылупіўшы вочы на сваю дачушку, ды толькі ківаў і сміхаўся ў вусы. Але ўсмешка паступова знікла з яго твару. Цяпер ён сядзеў здзіўлены ды разгублены. «Ты забыў пачаставаць кашай гнома», – сказала бабуля. «Добра яшчэ, што ў гнома ёсць жонка, у якой не такі круты нораў. Інакш ты бы моцна пашкадаваў». Гаспадар выскачыў з-за стала ды выбег на ганак. Усе госці кінуліся за ім.
И люди убачили, что на снезе на приступках застався круглый след от талерки, да шмат дробненьких следошков, якія зникали у темры, скированные у бок хлява. Малый Андерс хотел было сбегать у хлевка, подшукать гномов, але тата не дозволил, не треба. Все одно их николи не знойдешь. Люди вернулись у хату. Теперь яны уже николи не забудут почаставать гномов калядной кашей. А тата гном сидел сытый да задоволенный у своим фателе, да курил люльку. Ему сподобалось, как прошел калядный вечер, да и минулый год так само отрымался некепский. Тата гном был задоволен собой, бо люди, которые жили у доме, были видовочно задоволены им. И они почастовали его калядной кашей. Дедуля гном и дети давно заснули, а мама гномиха стояла ли окна, да глядела на улицу. В окнах сядибы поступово гасли лямпы, надышел час кластися спать. Ей было цікаво, ці згадают люди про гномов у наступном годе, а про 2 года, а про 10. Еще она думала, ти не нашкодить ей то, что ей убачила маленькая Ганночка. Наступным разом треба быть осторожней. А может и ничего страшного, бо Ганночка всего только маленькая девчинка. «Про что ты думаешь, Любая?» – запытался тата гном. «Да так, ни про что», – отказала мама гномиха. «Какие все ж чудовные люди живут у сядибе! Вельми добрые господары!» И она поклала руки на плечи тату гному. «А еще я думаю, что мне достался вельми кемливый да разумный гном, який завжды допомагает людям, коли у них нечто не так». Задоволенно усмехнулся тата гном. «Ось цікаво, ці покладуть яны мне такі ж вялікі кавалак масла ў кашу на наступныя каляды?» Вось бачыце, мае даражэнькі, часам людзі забываюцца, што сапраўднае чараўніцтва існуе, а традиции, якія их продки выконывали стагодями, треба не гублять. Але чаровный свет на то и чаровный, каб нагадывать об себе, коли у яго перестают верить. Спадзяюся, что и у вашем житті суды николи не скончатся. Але зараз уже день амаль скончился, тому самый час рыхтаваться до сну. Добра ночь, мои маленькие.